Сучаснасць. Ганаровае званне горад-герой Мінск атрымаў у 1974 годзе. Так быў адзначаны вялікі ўклад беларускай сталіцы і беларускага народа ў перамогу над нямецка-фашысцкімі захопнікамі ў Вялікай Айчыннай вайне. У гонар гэтай падзеі ўстаноўлена стэла «Мінск. Горад-герой». Пра подзвіг воінаў-вызваліцеляў і беларускіх партызан нагадвае манумент перамогі, а таксама вечны агонь, які не гасне ні днём, ні ўначы. Гэта вельмі важна, але яшчэ важней, што агеньчык памяці, удзячнасці за здабытую перамогу не гасне ў сэрцах беларусаў. Пра ветэранаў Вялікай Айчыннай вайны клапоціцца дзяржава, іх паважаюць і шануюць людзі. Славіцца Мінск сваімі прадпрыемствамі. Далёка за межамі краіны ведаюць мінскія заводы: аўтамабільны, трактарны, маторны, падшипнікавы, гадзіннікавы. Вядомы сваімі халадзільнікамі завод «Атлант». Мінск – гэта цэнтр навукі і культуры. Тут знаходзіцца Нацыянальная акадэмія навук Беларусі, шмат тэатраў і музеяў. У сталіцы выдаюцца шматлікія газеты і часопісы, працуе дом кнігі, радыё і тэлебачанне. Шмат наведвальнікаў збірае культурная жамчужына сталіцы – Нацыянальны мастацкі музей Рэспублікі Беларусь. Тут сабраны багатыя калекцыі беларускага, расійскага і заходнееўрапейскага мастацтва. У беларускім тэатры оперы і балета ідуць цудоўныя пастаноўкі. Ёсць і спектаклі для дзяцей. Адмыслова для дзяцей працуюць тэатр юнага гледача, тэатр лялек, кінатэатр «Піянер». А вось і самыя любімыя месцы сямейнага адпачынку – цырк. Парк імя Горкага, дзе можна наведаць планетарый. Парк чалюскінцаў, парк атракцыёнаў «Дрымленд».